Вітаю вас, паважаныя гледачы. Сёння ў праграме «Святыні Беларусі» мы будзем гаварыць пра кафедральны касцёл святога Францішка Ксаверыя, які неафіцыйна завецца таксама фарны касцёл у горадзе Гродна. Размешчаны ў гістарычным цэнтры горада будынак кафедральнага касцёла святога Францішка Ксаверыя з'яўляецца адным з сімвалаў горада. Гродна – адзін са старажытных гарадоў Беларусі. Гродзенскае княства існавала да канца 13 стагоддзя. Потым увайшло ў склад Вялікага княства літоўскага. Гісторыя захавала для нас імёны князя Давыда Даўмонтавіча Гродзенскага, ні разу не пусціўшага крыжакоў на нашу зямлю. І вялікага князя літоўскага Вітаўта, пабудаваўшага на месцы драўлянай крэпасці каменны замак, у якім ён збіраў войскі для перамогі ў 1410 годзе пад Грунвальдам. У 1496 годзе Гродна атрымаў поўнае магдэбургскае права, а гербам яго стаў алень святога Губерта з залатым крыжом у рагах на блакітным фоне, які сягае праз перашкоду. Гродна заўсёды знаходзіўся на перакрыжаванні гандлёвых шляхоў з усхода на захад, з варагаў у грэкі. Гэта абумовіла яго выгаднае геаграфічнае становішча. Лепшыя прадстаўнікі розных этнічных культур пакінулі тут не толькі свой след, але і далі штуршок развіццю рамёслаў. Узводзіліся ўнікальныя храмы. Актыўна вялася гарадская забудова, а ў 16 стагоддзі вялікі літоўскі князь і кароль польскі Стэфан Баторый перабудаваў замак і пасяліўся ў ім, тым самым зрабіўшы Гродна сталіцай Рэчы Паспалітай, дзе збіраўся кожны трэці сойм. У адбудаваным у 1751 годзе новым ніжнім замку суджана было адбывацца важным для ўсей Еўропы падзеям. Менавіта тут быў другі і трэці падзел Рэчы Паспалітай. Тут жа яе апошні кароль Станіслаў Аўгуст Панятоўскі адрокся ад прастолу. Прыняцце хрысціянства спрыяла павелічэнню, паглыбленню зносін паміж беларускімі землямі і дзяржавамі заходняй Еўропы. Святы Францыск Ксаверый, хрысціянскі місіянер і сузаснавальнік таварыства Езуса, ордэна езуітаў. Ён выканаў велізарную працу па распаўсюджванні хрысціянства ў краінах Азіі. Шырокай цяперашняй распаўсюджанасцю ў свеце каталіцкая царква ў значнай ступені абавязана Францыску Ксаверыю. Памёр ён у 1552 годзе ва ўзросце 46 гадоў.
Цела было перавезена на Гуа, дзе яно і знаходзіцца дагэтуль. Раз у 10 гадоў на 6 тыдняў яго нятленнае цела выстаўляюць для ўсеагульнага агляду. Апошні раз гэта здаралася ў 2004 годзе. Існуюць розныя меркаванні пра тое, як цела можа заставацца нятленным такі працяглы час. Некаторыя лічаць, што яно было забальзамавана, іншыя настойваюць, што гэта сведчанне цуду. Шматлікія цэрквы і універсітэты ва ўсім свеце названы ў гонар Францыска Ксаверыя. Гісторыю касцёла святого Францішка Ксаверыя ў Гродна можна адлічваць з 1584 года, калі кароль Стэфан Баторый арганізаваў фундацыю і выслаў ліст у Варшаву да правінцыял езуітаў з запрашэннем прыехаць у горад і выбраць месца для будучай сядзібы. У той час езуіцкі ордэн на шэрагу з місіянерскай паспяхова праводзіў асветніцкую дзейнасць, а яго калегіумы былі ў той час лепшымі навучальнымі установамі ў свеце. На ўзвядзенне гэтага кляштарнага комплексу каралём была выдзелена вялікая для таго часу сума 10 000 злотых. Гісторыя не захавала дакладных даных, чаму езуіты прыехалі ў Гродна толькі ў 1622 годзе. У горадзе манахі заснавалі сваю рэзідэнцыю, адкрылі школу. Архіўныя дакументы сведчаць, што ў 1637 годзе езуіты замовілі звон. Гэта дазваляе выказаць здагадку, што ўжо тады яны мелі драўляны касцёл святых Пятра і Паўла. Менавіта ў 1622 годзе ў горад Гродна прыбылі айцы-езуіты і тут абаснаваліся. Першапачатковы касцёл іх быў драўляны, невялічкі. Некаторыя гісторыкі гавораць, што гэты касцёл драўляны стаяў проста менавіта на гэтым месцы, дзе цяпер знаходзіцца фарны касцёл. І такім чынам распачалі сваю душпастырскую працу ў горадзе Гродна. Жніўня 1664 года урачыста ўнеслі абраз Маці Божай Кангрэгацкай, снежнай. Абраз быў прывезены з Рыма і падораны канцлеру вялікага княства літоўскага Альбрэхту Станіславу Радзівілу. Далей быў перададзены кангрэгацыі студэнтаў пры калегіуме езуітаў. Дакументальна пацверджаны 180 цудаў абраза, засведчаных пад прысягай. У 1666 годзе быў пастаўлены такі самарыюш цудаў Маткі Божай Кангрэгацкай, і там было 112 цудаў распісана на аснове гэтых свідзецелей, якія атрымалі гэтыя цуды альбо якія чулі пра гэтыя цуды відавочны. Гэтаму гэта было спісана ў той час, але цуды, дзякуючы Матці Божай Кангрэгацкай, даконваюцца і па сённяшні дзень таксама. Я толькі 9-й год тут з'яўляюся пробашчам, і ўжо некалькіх такіх, скажам так, моцных, громкіх цудаў даканалася дзякуючы заступніцтва Маці Божай Кангрэгацкай. Напрыклад, такое, як малады хлапчук павінен быў мець аперацыю на сэрца. Калі паехалі ўжо рабіць за граніцу аперацыю, аперацыя аказалася, што она не патрэбная. Таксама адна дзяўчына, которая хацела вельмі мець дзіцятка, радзіць, і калі была ўжо цяжарнай, урачы сказалі, што дзіцятка трэба абарціраваць, таму што яно не развіваецца і нічого з гэтага не будзе. Яна верыла сваё дзіцятка, свой лёс Маці Божай Кангрэгацкай, і праз 9 месяцаў нарадзілася зусім здаровая дзіцятка. У мінулым годзе прыйшоў малады хлопец і прынёс маленькую такую руку, зробленую з золата, цэлае плячо, і сказаў, што я хачу там завесіць. Калі я запытаўся, чаму ты хочаш завесіць, ён апавядаў такую гісторыю, што быў у аварыі і зламаў руку.
і рука не зрасталася. І ўрачы ўжо сказалі, што няма ніякой надзеі, нават гразіць ампутацыя рукі. І ён аднойчы даведаўся пра наш абраз і прыйшоў, сказаў маці Божай, што я даю табе сваю руку, таму што нам не патрэбна, все равно не зрастаецца, і ўрачы ўжо нічого не могуць зрабіць. І на другі дзень рука распачала зрастацца. І такім чынам ён прыйшоў за мной паздароваўся, рука яго была здаровая, моцная. Такім чынам атрымаў гэты цуд уздараўлення ад маці Божай. Іканаграфія з'яўляецца паўторам вядомай іконы Маці Божай Снежнай з рымскай базілікі Санта-Марыя Маджоре, зробленай у раннебарочным стылі. Вядома, што будаўніцтва касцёла некалькі разоў перарывалася ваеннымі дзеяннямі таго часу. Разбуральныя войны спусташалі горад і пабудову езуіцкага кляштара. 21 чэрвеня 1678 года біскуп Мікалай Слупск асвяціў вуглавы камень пад падмурак святыні касцёла святых Францішка Ксаверыя. Падмуркавыя працы суправаждаліся вялізнымі цяжкасцямі, таму і скончыліся толькі ў 1683 годзе. Пасля таго часу будаўніцтва пайшло хутчэй. 30 мая 1700 года ў храме прайшла першая святая імша. Скончылі купалы на вежах, патынкавалі ўнутраннія сцены, паставілі лаўкі. Выканалі агарожы па перыметры ўнутраняга карніза пад паталочным перакрыццём. Над капліцамі і на балконе для хору павесілі званы. І 6 снежня 1705 года біскуп Тэадор Патоцкі ў прысутнасці караля Аўгуста II і цара Пятра I асвяціў храм. Распачалі паяўляцца ўжо бакавыя алтары. І такім чынам касцёл набіраў свайго густу, сама свайго багацця. У 1736 годзе быў запраектаваны галоўны алтар, і таксама запрасілі сюды рабіць гэты галоўны алтар Йоханнаса Шмідта. Конечно, ён не быў вымаляваны, ён не быў пазалочаны, ён толькі быў зроблены з дзерава. Але на працягу 300 год ніхто гэты алтар так і не пазалаціў. Толькі мы сёння ўжо пасля кансакрацыі, пасля пажара, калі яго восстанавлівалі гэты алтар, мы яго даканалі той задумкі езуіцкай, якая была на пачатку ще 300 год таму назад. Фарны касцёл – барочны помнік архітэктуры і дэкаратыўна-манументальнага мастацтва еўрапейскага ўзроўню. Па памеры будынак супастаўляецца з езуіцкімі цэрквамі ў Вільні святога Казіміра і Кракаве святых Петра і Паўла. Касцёл пабудаваны ў выглядзе трохнефавай з двумя вежамі базылікі шырынёй 30 метраў і даўжынёй 60 метраў. Вышыня галоўнага нефа 21,5 метра. Па баках апсіды, у якой размяшчаецца галоўны алтар, пабудаваны дзве капліцы святога Міхаіла Арханёла і Маці Божай студэнцкай кангрэгацкай. На левай вежы устаноўлены дзейсныя маятнікавыя гадзінныя куранты пачатку 16 стагоддзя. Адноўлены ў 1997 годзе мясцовымі майстрамі. Сапраўдны гадзіннікавы механізм адзін з найстарэйшых у Еўропе. Першае пацверджанне архіўнымі дакументамі датуецца ў 1561 годзе. Спачатку гадзіннік быў усталяваны на вежы гарадской ратушы. Пасля яго разбурэння падчас вайны з Масковіяй гадзіннік перанеслі ў драўляны езуіцкі калегіум. Потым штосьці з гадзіннікам сталася, ён не працаваў больш як 100 гадоў і быў проста на гэтай башні.
В конце концов, в 1985 годзе знайшоўся такі актывіст, які заінтарэсаваўся гэтым гадзіннікам, менавіта Александр Меленкевич, таксама яго сябры. Калі прыйшлі сюды, яны забачылі ў вельмі плачэўным стане гэты гадзіннік і распачалі працы. Гадзіннік з'яўляецца, так можам сказаць, прыраўнаваць да сэрца нашага горада. Так як кожны арганізм мае сваё сэрца, таксама і горад Гродна мае сваё сэрца. А менавіта яго сэрца знаходзіцца у фарным касцеле. Гадзіннік, які адбівае нашае жыццё. І як мы чуем, як ён цікае, цік-так, робіць свой бой, так, як робіць чалавечае сэрца. І гэты гадзіннік з'яўляецца не толькі для вернікаў, для гаражан вельмі такім метным знакам, вельмі такім сімвалічным знакам. Але мы ведаем, што каля нашага касцёла знаходзіцца турма номер 1. І ў нас за сценкай, за касцёлам прыбываюць людзі, адбываюць сваё наказанне, адбываюць сваю пакуту там у гэтай турме. І аднойчы гадзіннік быў пасля пажару, быў у касцеле. Пажар, гэты гадзінік трошкі быў затрымаўся на некалькі дзён. І тады нават вязні гэтай турмы вельмі збунтаваліся, чаму часы не адбіваюць свой час. Для іх гэта сімвал свабоды, сімвал якой-то надзеі на будучыню, на жыццё. Касцёл арыентаваны алтаром на ўсход, галоўны фасад павернуты да плошчы. У 1773 годзе пасля скасавання ордэна езуітаў яго будынкі перайшлі ў распараджэнні адукацыйнай камісіі. У 1782 годзе парафіяльныя набажэнствы Сфары Вітаўта, якую моцна пашкодзіў пажар, перанеслі ў касцёл святога Францішка Ксаверыя. З таго часу ён стаў парафіяльным і яго пачалі называць фарным. Чаму называецца фарны касцёл? Таму што да гэтага часа у Гродні быў фарны касцёл, Фара Вітаўта. Але ж ён моцна пацярпеў падчас вайны з рускімі войскамі. І касцёл Фара Вітаўта, які стаяў акурат на другім боку плошчадзі, ён моцна пастрадаў і быў зачынены. І калі ўжо па указу імператара было надумана яго перарабіць на Сафійскі сабор, тады людзі распачалі прыходзіць у гэты менавіта касцёл езуіцкі, як яго раней называлі, касцёл езуітаў. Яны прыходзілі сюды і назвалі гэты касцёл фарным. Фарным ад слова фарен нямецкага, значыць прыхадскі касцёл, парафіяльны. І ад таго часу гэты касцёл распачалі называць яго фарным касцёлам. І па сённяшні дзень засталася гэта назва фарны касцёл. Хоць ён уже называецца базыліка катэдральная. Але па сённяшні дзень заўсёды пішацца, і людзі таксама называюць, куды пойдзеш у фарны касцёл. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей, Пане Божа, володару небесный, Божа, Ойча всемогутный. Франтальны трох'ярусны фасад базылікі практычна пазбаўлены дэкаратыўных элементаў. У цэнтры верхняга яруса усталявана фігура заступніка храма святога Францішка Ксаверыя. А ў нішах ніжняга яруса знаходзяцца скульптуры хрысціянскіх святых Пятра і Паўла. Уваход у базыліку аформлены двухмаршавай лесвіцай, на парапеце якой устаноўлена фігура Ісуса Хрыста на хросным шляхі. Кампазіцыя выканана з пачатку 20-го стагоддзя і нагадвае фрагмент касцёла Святога Крыжа з кракаўскага прадмесця Варшавы. У 1960-88 годах фарны прыход застаўся без святара. Вернікі ўзялі храм пад абарону і супрацьстаялі шматлікім спробам камуністычнай улады ліквідаваць касцёл. Я, конечно, сама в этом не участвовала, но люди старшие рассказывали, как окружали они крестом.
не щадя ни здоровья, ни сил, отвоевывали все это. А где детей покрестить? А где все обженды справить католицкие? Негде было, настоятелей не было. Я сама помню, когда привезли на крещение сына в Барнадинский костел, то там власти стояли, было установлено дежурство, и целый день мы не могли попасть. Они все спрашивали, что вы тут ездите, какое ваше дело, чего мы ездим. И все это было сделано инкогнито, без регистрации. А потом, когда приехал к нам примас Глемб сюда, сколько католиков рынулось. Это было такое счастье. Это просто люди вышли все, кажется, все Гродно участвовало в этом. Все было такое потепление, отдушина. И когда вот появился уже первый наш настоятель, было открыто, это было счастьем для нас всех католиков. 30 красавіка 1991 года пасля аднаўлення гродзенскай дыяцэзіі фарны касцёл святога Францыска Ксаверыя стаў кафедральным. У той жа дзень папа рымскі Ян Павел II прызначыў біскупам дыяцэзіі ксяндза Александра Кашкевіча. 28 верасня 2005 года прайшла каранацыя папскімі коронамі цудатворнага абраза Маці Божай Кангрэгацкай Снежнай. На знак удзячнасці Маці Божай за яе цудоўную апеку над нашай парафіяй, нашым горадам, гэты маленькі абразок, які мае толькі 18 на 22 сантиметры, быў каранаваны папскай каронай. Видим, над абразом вісіць маленькая корона. У 2005 годзе урачыста на ўзгорку бернардынскім ксёндз кардынал Казімір Свёнтак даканаў каранацыі гэтага цудадзейнага абраза. Дамінуючае месца ў дэкаратыўна-мастацкім ансамблі інтэр'еру займае галоўны алтар, выкананы цалкам з дрэва. Гэта адзіны і выключны ў сваім родзе помнік барока еўрапейскага ўзроўню. Вынік працы польскага майстра Яна Сміта. У снежні 2015 года вернікі парафіі, шматлікія госці урачыста адзначылі 315 гадоў кансэкрацыі святыні. Калі Езус Христос адыходзіў з гэтага свету, Ён сказаў сваім апосталам: «Ідзіце і навучайце ўсе народы, удзяляючы ім хросту во імя Айца і Сына і Духа Святога». І гэта заданне распаўсюджваецца праз усе вякі, і гэтае заданне спаўняюць ксяндзы і нашай парафіі. Толькі змяняюцца людзі, змяняюцца часы, і гэта значыць, што трэба змяняць якісьці формы, каб перадаць гэтую добрую навіну, каб перадаць гэтае і выканаць гэтае заданне. Таму у нашай парафіі існуе вельмі шмат розных колаў, вельмі шмат розных супольнасцяў. У нашай парафіі вельмі шмат моладзі, з якой мы таксама спатыкаемся і якая з'яўляецца нашай будучыняй. Таму моладзь у нашай парафіі, яна мае асобную увагу, таму што гэта наша будучыня, будучыня нашай краіны. І калі наша моладзь у будучыні будзе вельмі добрай, то і наша грамадства будзе вельмі добрым. Сёння ў касцёле ідзе актыўная жизнь. Вернікі ўключаюцца ў духоўнае жыццё прыходу праз наведванне сустрэч душпастарства і малітоўных груп. Гэта хараство варта ўбачыць ужывую. Паслухаць шматгалоссся аргана, акунуўшыся ў Божую прысутнасць. Дзверы касцёла гасцінна адчынены для ўсіх. Калі будзеце ў Гродна,
Вы не зможаце не заўважыць фарны касцёл. Яго гісторыя і архітэктура вельмі багатая. Абавязкова наведайце яго. Любэ ў Хрысце, няхай кожны з нас знойдзе свой шлях да святыні. Няхай Маці Божая апякуецца нашымі сем'ямі, а Бог благаслаўляе.